Хамец Матвей, вучань 8 класа Малаўцюкоўскай сярэдняй школы. Понад белым пухом вишня Максим Богданович. Понад белым пухом вишню быццам сіні аганёк. Б'ецца шпаркі лёгкі сінякрылы матылёк. Навакол усё паветра в струнах сонца залатых. Ён дрыжачымі крыламі звоніць ледзьве чутна іх, і ліецца хваляй песні, ціхі, ясны гімн вясне. Ці не сэрца навявае яго мне, ці не вецер гэта звонкі, тонкіх зёлках шапаціць, або мо сухі высокі ля ракі чарот шуміць. Не панять таго ніколі, не разведаць, не спазнаць. Не даюць мне думаць зыкі, што ляцяць, дрыжаць, звеняць. Песня рвецца і ліецца на раздольны вольны свет, але хто яе пачуе? Можа, толькі сам паэт.